Вітаю вас, даражэнькія! Тэма сённяшняга ўрока – багацце нашай краіны. А чым мераецца багацце краін? І сапраўды, якую краіну можна лічыць багатай? Што вы думаеце на гэты конт? Можа тую, якая мае шмат прыродных рэсурсаў, розных выкапняў карысных, нафты, руды, вугалю. Яшчэ вельмі добра, калі ў краіне землі ўрадлівыя. Безумоўна, карысныя выкапні рэч вельмі добрая. Вось, напрыклад, Злучаныя Штаты Амерыкі. У гэтай краіне шмат розных прыродных багаццяў. І яна лічыцца адной з самых багатых, развітых. Яшчэ адна багатая краіна – Японія. У ёй шмат лясоў, рэк, азёр. У марах і акіяне, якія абкружаюць гэтую краіну, многа рыбы. А вось на карысныя выкапні Японія вельмі бедная. Мабыць, яна іх купляе ў іншых краін? Ну тады зразумела. Багатая тая краіна, у якой шмат грошаў. У такім выпадку краіне вельмі лёгка стаць багатай. Надрукаваў шмат грошаў і ўсё ў парадку. Не ўсё так проста. Калісьці, прыблізна 100 гадоў таму, пасля сканчэння Першай сусветнай вайны, у Германіі было вельмі шмат грошаў. Зарплаты былі такімі вялікімі, што не змяшчаліся ў кашальках. Яны мерыліся мільёнамі і нават мільярдамі. Але і цэны на розныя тавары таксама выраслі да мільёнаў. Дарэчы, яшчэ не так даўно і большасць працуючых беларусаў былі мільянерамі. Можаце спытацца ў вашых бацькоў, ці адчувалі яны сябе багатымі? Чаму так з грашыма адбываецца, вы абавязкова зразумееце, калі будзеце вывучаць асновы эканомікі. То бок не важна, колькі ў чалавека або ў краіны грошаў? Важна, што на іх можна купіць, так? Значыцца, багацце краіны вымяраецца таварамі, якія яна вырабляе. У Беларусі вырабляецца шмат розных тавараў. Так, вельмі многа. Нашы сняданкі, абеды, вячэры могуць складацца толькі з беларускіх прадуктаў. На адным з урокаў мы прыгадвалі цукеркі, якія выпускаюцца на нашых фабрыках. Многія з вас, мабыць, не супраць паласавацца таксама зефірам, марозівам, пячэнькамі. Хлебныя і малочныя прадукты, вяршкі, масла, смятана, тварог, сыры, кефіры і розныя ёгурты. Мясныя вырабы, наш другі хлеб, бульба, розная гародніна і садавіна. Клімат стаў крыху цяплейшым, таму беларускія кавуны і вінаград ужо таксама не надта здзіўляюць. А апрануцца таксама можна ва ўсё беларускае. А вось, дарэчы, наконт адзення і абутку. Мабыць, ужо час нашаму Яўхімку пачаць вучыцца ў школе? Але не апранутым туды не пойдзеш. Апранацца? Гэта абавязкова? Ёсць такое чароўнае слова Яўхімка. Трэба. Ну ладно, я згодны. Што ж, пачнём? Яўхімка ў нас істота незвычайная. Апрануць яго зусім так, як хлопчыка-школьніка, не атрымаецца. Але тое-сёе можна прыдумаць. Возьмем штонікі, кашульку, камізэльку. У Брэсце, напрыклад, яны выпускаюцца на фабрыцы «Панда». Абутак? Хай гэта будуць лідскія красоўкі або кеды. На галаву апранем бейсболку. Скажам, вось гэтую, з зубрам, мінскай фабрыкі галаўных убораў. Яна, дарэчы, сшытая з натуральнага ільну. Спатрэбіцца яшчэ заплечнік, каб складваць падручнікі і сшыткі. Вось гэты з карты свету, фірмы «Галантэя». Ох, Яўхімка, ты прыгажунчык. Так. А калі, даражэнькія, вы лічыце, што нешта ў касцюмчык Яўхімкі трэба дабавіць? Куртачку, цёплы світер ці нешта іншае? Дык, калі ласка, падбярыце падыходзячыя беларускія тавары.
Можа, тыя, якія вырабляюцца ў вобласці, дзе вы жывяце? Харчовых, швейных, абутковых прадпрыемстваў у Беларусі шмат. Нямала таксама заводаў і фабрык, якія вырабляюць будаўнічыя матэрыялы, мэблю. Але ёсць і іншыя, вялікія прадпрыемствы, адзіныя ў сваім родзе. У сваім доме або кватэры вы, зразумела, ніяк не абыдзецеся без лядоўні і пральнай машыны. Іх можна набыць у крамах беларускай кампаніі «Атлант». А пры набыцці тэлевізараў у тых, хто жадае купіць менавіта беларускія тавары, ёсць выбар паміж «Гарызонтам» і «Віцязем». Гэтыя прадпрыемствы выпускаюць таксама і мікрахвалевыя печы. Газавыя і электрычныя пліты – вынік працы кампаніі «Ефест». Дарэчы, вельмі цікавыя, гаворчыя назвы бяруць сябе буйныя беларускія прадпрыемствы. «Ефест» – старажытнагрэчаскі бог агню. «Атлант» у тых жа грэкаў – магутны волат, які трымаў на плячах неба, каб яно не ўпала на зямлю. Вось так атлантаўская тэхніка павінна трымаць хатнюю гаспадарку, каб яна не прыйшла ў заняпад. З «Гарызонтам» усё зразумела. Тэлебачанне дазваляе значна пашырыць тую прастору, пра якую мы можам атрымаць інфармацыю. Ну а «Віцязь» – гэта і намёк на тое, што прадпрыемства размешчанае ў Віцебску, і надзея, што яно, у эканамічным сэнсе, будзе таксама моцна стаяць на нагах, як старажытнаславянскія воіны-асілкі. У іншых жа назвах беларускіх кампаній ніякіх намёкаў няма. Калі мы чуем «Мінскі трактарны завод», то гадаць, якую прадукцыю ён выпускае, не патрэбна. МТЗ уваходзіць у дзесятку найбуйнейшых вытворцаў сельскагаспадарчай тэхнікі ў свеце. Уявіце сабе, у Мінску вырабляюць 8–10% колавых трактараў ад усёй іх вытворчасці. То бок кожны 10-ы новенькі трактарчык беларускі. Першы мінскі трактар быў зроблены ў 1950 годзе. Вось так ён выглядаў. А вось гэта сучасныя трактары «Беларус». Вялікія і маленькія. Іх можна выкарыстоўваць у самых розных умовах. Яны настолькі манеўраныя, што нават могуць станчыць. У 1947 годзе там жа ў Мінску на мотавелазаводзе былі зробленыя першыя 10 веласіпедаў. Зараз яны шырока вядомыя пад назвай «Аіст». Можа, і ў каго з вас ёсць такі? А матацыклы называюцца зусім проста – «Мінск». У 2017 годзе завод быў прызнаны банкротам. Ці ведаеце вы, што азначае гэтае слова? Банкрут – чалавек або прадпрыемства, якое не можа плаціць па сваіх даўгах. Сумная гісторыя, але ў эканоміцы так бывае. Прадпрыемства не вытрымлівае канкурэнцыі. Або кіраванне ім дрэннае. Ці будуць і надалей выпускацца беларускія веласіпеды і матацыклы, пакажа час. Яшчэ адно буйное машынабудаўнічае прадпрыемства ў Мінску – аўтамабільны завод. Самая знакамітая яго прадукцыя – грузавікі. Сярод іх ёсць і гоначныя. Яны прымаюць удзел у знакамітым ралі «Дакар». Гэтыя гонкі праходзяць у вельмі цяжкіх прыродных умовах, праз вялікія пустыні або ў гарах. У 2018 годзе экіпаж МАЗа заняў другое месца ў гэтым ралі. Акрамя грузавікоў, МАЗ выпускае таксама аўтобусы і тралейбусы. Яшчэ адзін аўтамабільны завод размешчаны ў Жодзіна. Ён выпускае бульдозеры, пагрузчыкі і іншую тэхніку. Але галоўнае, чым славіцца БелАЗ, гэта кар'ерныя самазвалы. Сярод іх ёсць сапраўдныя гіганты. У 2013 годзе быў выпушчаны самазвал, які занеслі ў кнігу рэкордаў Гіннеса як самы вялікі ў свеце.
Уявіце сабе гэтую грамадзіну. Больш 20 метраў у даўжыню, 8 з лішкам у вышыню. Самазвал важыць 360 тонн. Вы ж ведаеце, што ў тоне 1000 кілаграмаў. Калі ў вас у класе ёсць хлопчык або дзяўчынка, якія важаць 36 кілаграмаў, то толькі 10 000 такіх, як яны, будуць мець вагу гэтага белаза. Ды яшчэ ён можа перавозіць груз масай 450 тонн. Колькі гэта разам будзе? Такія вялізныя машыны не выпускаюцца дзесяткамі і сотнямі. Яны вельмі дорага каштуюць. Як вы думаеце, колькі? Падумалі? А зараз слухайце. Каля 10 мільёнаў долараў. Такім самазвалам няма працы ў Беларусі. Іх выпускаюць па заказу замежных кампаній, якія займаюцца здабычай прыродных выкапняў. Пра развіццё беларускай прамысловасці можна расказваць яшчэ вельмі доўга. Пакінем гэтую справу да урокаў па геаграфіі і гісторыі. А для пачатку вы можаце заняцца знаёмствам з тымі прадпрыемствамі, якія працуюць у вашым горадзе або раёне. А зараз хацелася б звярнуць вашу увагу вось на што. Прыгадайце рэчы, якімі карыстаецеся вы, вашыя бацькі, знаёмыя. Далёка не ўсе гэтыя тавары беларускай вытворчасці, так? Чаму мы купляем замежныя рэчы? Іх яшчэ называюць імпартныя, бо імпарт – гэта ўвоз у краіну тавараў, якія выраблены прадпрыемствамі іншых краін. Дык чаму? Якія ёсць думкі? Хочацца разнастайнасці. У Беларусі выпускаецца многа чаго, але не ўсё на свеце. Я вось вельмі люблю бананы і мандарыны, а яны ў нас не растуць. Краінам вельмі выгадна гандляваць паміж сабой. Купляць тавары, якія не вырабляюць самі, таму што гэта немагчыма або невыгадна. І прадаваць тое, што атрымліваецца рабіць танней або лепш за іншых. У Беларусі не выпускаюць камп'ютары і мабільныя тэлефоны, але робяць праграмы для іх, якімі карыстаюцца і за мяжой. Вось, напрыклад, у World of Tanks гуляюць у розных краінах. Некаторыя замежныя тавары танней, чым беларускія. І якасць іх можа быць лепей. І так бывае. Каб якасць беларускіх тавараў заўсёды была на вышыні, трэба, каб іх рабілі людзі адукаваныя, прафесіянальныя, творчыя і адказныя. Дык галоўнае багацце краіны – гэта людзі?